Самолет «Сухой Суперджет-100» разбіўся ў Маскоўскай вобласці падчас тэставага палёту. Экіпаж з 3 асобаў загінуў. Менавіта такімі самалётамі лятаюць у Расію беларусы, а кампанія «Белавия» мае планы набыць такія летакі. Аб'ектывы эфіра Анастасія Русецкая запрашаю на галоўнае інфармацыйнае выданне. Один з дронаў, якімі Россия абстраляла Украину, залетел на территорию Беларуси. Можно представить себе ситуацию, когда будут сбивать над Беларусью, а для Беларуси это очень нехорошая история в плане вовлечения, еще большего вовлечения в процесс войны. Amnesty International закликала вызволить лауреата Нобелевской премии Олеся Бяляцкага. За кратами правоабаронца амаль 3 гады. Либо уявить, что Олеся Бяляцкага завтра отпустят, то, як кажуть, лед тронувся, да? То бок уже и остатних бы почали вызволять. Хавацца ў ценю, ляжаць под кондиционером ці купацца ў фонтане. Як бяспечна ратавацца ад спёкі людям и жывёлінам. Самая опасная вещь в фонтанах – это травматизация, электрический ток. Какая-нибудь проводочка где-то нарушилась, что-то там пошло не так, кто-то не досмотрел, током шибанет, мало не покажется. АБСЕ перазапустила венскі механізм у дачыненні Беларусі. А праваабарончая арганізацыя «Міжнародная амністыя» заклікала ўлады да вызвалення беларускіх праваабаронцаў. Што гэта значыць на практыцы і ці будуць такія меры эфектыўнымі ў справе выхаду палітвязняў на волю, разбіраўся Ян Федарович. Арганізацыя бяспекі і супрацы ў Еўропе ініцыюе перазапуск венскага механізма ў дачыненні Беларусі як краіны, якая ёсць чальцом АБСЕ. Калі ў Беларусі будуць спыненыя рэпрэсіі, а калі ў Беларусі будуць вызвалены палітычныя вязні, калі ў Беларусі зменіцца рэжым утрымання вязняў, гэта пытанні, якія афіцыйна сфармуляваны, на якія Мінск абавязаны даць адказ. Метад працы АБСЕ паводле венскага механізму палягае на абмене інфармацыі і абмеркаванні сітуацыі з правамі чалавека паміж краінамі ды прадугледжвае дэбаты на гэтую тэму. У постсавецкіх краінах яго выкарыстоўвалі да 1992 года, пакуль не быў уведзены аналагічны маскоўскі механізм АБСЕ. Абодва механізмы ўжо неаднойчы перазапускалі ў дачыненні рэжыму Лукашэнкі. Сёння праблема палітвязняў – гэта, відаць, праблема нумар 1, якая стаіць перад прыхільнікамі пераменаў і дэмакратычнай супольнасці. Можна і патрэбна разглядаць запуск венскага механізма як узмацненне ціску на беларускі рэжым. Між тым, хваля рэпрэсіяў у Беларусі не спадае. У былога вядоўцы тэлеканалу ОНТ Івана Падрэза, прызнанага ў Беларусі экстрэмістам, уладай канфіскавалі кватэру. Кватэра, якой я фармальна валодаў, цяпер канфіскаваная. З яе выкінулі маю 78-гадовую маці. Яна 3 тыдні правяла ў лякарнях, а пасля ў сяброўкі. Гэта выходзіць за рамкі ўсялякай маралі. Выгналі з дому 78-гадовую жанчыну. Як вы ўсе гэта цярпіце? Эдуарду Бабарыку, які застаецца за кратамі з чэрвеня 2020-го, суд дадаў яшчэ 1,5 года зняволення. Яго прызналі вінаватым у нібыта злосным непадпарадкаванні адміністрацыі калоніі. Раней палітвязня, які быў кіраўніком ініцыятыўнай групы вылучэнцаў кандыдаты на прэзідэнцтва Віктара Бабарыкі, асудзілі на 8 гадоў калоніі. Навошта вось зараз павялічваць ему тэрмін? Вось менавіта як адпомсціць гэтай сям'і, я маю на ўвазе ў першую чаргу яго бацьку як кандыдата на прэзідэнта. І потым сын. Сын наогул, па словах Лукашэнкі, не павінен адказваць за бацькоў. Мы бачым, што гэтыя словы гуляюць толькі ў адны вароты. Арганізацыя «Міжнародная амністыя» выступіла са зваротам да лукашэнкаўскіх уладаў з нагоды зняволеных праваабаронцаў. Рыхтуючыся адзначыць 3 гады з дня затрымання Алеся Бяляцкага і ягоных калегаў, мы, які раней глыбока занепакоены іхным здароўем. Мы яшчэ раз патрабуем іхнага неадкладнага і безумоўнага вызвалення і настойліва просім даць ім неадкладны доступ да адэкватнай медычнай дапамогі, іхных адвакатаў і сваякоў. Паводле падлікаў праваабарончага цэнтру «Ясна» у Беларусі цяпер 1403 палітвязні. Ініцыятыва «Дысідэнт BY» падае лік 1508 палітычных зняволеных. Ян Федарович, Белсат.
Беспілотны лётны апарат тыпу «Шагет» правёў у паветранай прасторы Беларусі амаль 1,5 гадзіны. Ён быў запушчаны з тэрыторыі Расіі падчас чарговай атакі на Ўкраіну. Пра гэта першым паведаміў тэлеграм-канал «Інсайдер УА». Вядома, што дрон заляцеў у нашу краіну з Чарнігаўскай вобласці Ўкраіны, непадалёк Лоева. З гэтай нагоды ў неба ўздымалася беларуская авіяцыя. Какой-то разовый маневр, тут рано говорить про какую-то прям тенденцию. Но неприятная история, поскольку для Украины неприятная тем, что на территории Беларуси по сложившимся каким-то негласным договоренностям не сбивается российская авиация. Однако же ситуация может поменяться, и если будут продолжаться подобные маневры, если будут шахеды пытаться сбежать на территорию Беларуси от украинского ПВО, безусловно, можно представить себе, легко можно представить себе ситуацию, когда будут сбивать над Беларусью, а для Беларуси это очень нехорошая история в плане вовлечения, еще большего вовлечения в процесс войны, и, соответственно, с тем, что будет возникать опасность падения обломков, падения не разорвавшихся ракет на территории Беларуси. Это все, особенно для приграничных районов, очень плохая история. Пасля поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва Ўкраіну Лукашенка неаднойчы падвяргаў Беларусь небяспецы. Гэтак, паводле тэлеграм-каналу «Беларускі гаюн», цягам 2022 года на Ўкраіну з тэрыторыі Беларусі была выпушчаная прынамсі 721 ракета. На саміце НАТО ў Вашынгтоне лідары 24 краінаў падпісалі ўкраінскую дамову аб падтрыманні Кіева ў сферы бяспецы. Гэты дакумент дапаўняе дэкларацыю, якую узгаднілі на папярэднім саміце Паўночна-Атлантычнага альянсу летась у Вільні. Падчас зачытвання дакументу Джо Байден заявіў, што ЗША і партнёры цяпер перадаюць Украіне зброю, боепрыпасы, праводзяць навучанне ўкраінскіх жаўнераў і працягнуць дапамагаць супрацьстаяць расійскай агрэсіі. Тым часам на палях саміту НАТО Святлана Ціханаўская мела размову з лідарам дэмакратаў у палаце прадстаўнікоў ЗША Гакімам Джэфрызам. Яна падзякавала за падтрыманне беларускага народу і за кампаніі салідарнасці з палітычнымі вязнямі ў Беларусі. Апрача таго, Ціханаўская сустрэлася з міністрам замежных справаў Чэхіі Янам Ліпаўскім. Яна паінфармавала міністра пра апошнюю хвалю рэпрэсіяў, мілітарызацыю Беларусі і правакацыі з боку рэжыму. Кіраўнік НАУ і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка правёў сустрэчы з прадстаўнікамі Міністэрства замежных справаў Польшчы. Падчас іх уздымалася тэма падтрымання незалежных сродкаў масавай інфармацыі, у прыватнасці тэлеканалу «Белсат». Підтримка самостойності Білсата, дофінансування діяльності телебачення, демократичного телебачення Білорусі, Білсат. Гэта теми, які з'являлися головними під час зустрічі учора з уповноваженим міністра заміжних справ по питаннях боротьби з дезінформацією амбасадором Томашем Хлонем і сьогодні під час моєї зустрічі з намісником міністра заміжних справ Польщі Мареком Прауда. Для нас вельми важно, каб Білсат розвивався, каб Білсат був телеканалом, які і надалей мог перадаваць праўдзівую, аб'ектыўную інфармацыю аб тым, што адбываецца ў нашай краіне, у Рэспубліцы Беларусь. І гэты месседж быў данесены прадстаўнікам Міністэрства замежных спраў Польшчы. Журналістка польскай тэлекампаніі ТВП і наша каляжанка Ірына Слаўнікава адзначае свой 3-й дзень народзінаў за кратамі. Колішнюю працаўніцу Белсату затрымалі 30 кастрычніка 2021 года і асудзілі на 5 гадоў калоніі агульнага рэжыму. Праваабаронцы прызналі яе палітычнаю зняволенай, разам з ёй затрымалі ейнага мужа Александра Лойку. Пасля 45 сотняў на Акрэсціна ён пакінуў Беларусь. Сёння якраз таки так супало, што было тэлефанаванне да бацькоў, бацькі паразмаўлялі з ёй, настрой был у Ірыны добры, адчувае на сябе нармалёва. Лісты да родных, да самых блізкіх родных доходзяць да бацькоў, да мяне доходзяць, але акрамя мяне і бацькоў нікому лісты больш не доходзяць і ні ад кого таксама лісты не доходзяць, на жаль. Ты, хто знаходзіцца ў неволі, хто знаходзіцца ў калоніях, і Ірына ў тым ліку, яны спадзяюцца, што да іх таксама дойдзе, так скажем, справа, і што таксама іх, магчыма, бліжэйшым часам вызваляць.
Беларускія ВНУ пачалі прыём дакументаў ад абітурыентаў, якія паступаюць паводле агульнага конкурсу. Чакаюць ахвочых вучыцца як на бюджэтнай форме, так і на платнай. Колькі студэнтаў плануюць набраць сёлета, распавядзе Ірына Юр'ева. З самай раніцы ў беларускіх ВНУ было шматлюдна. 12 ліпеня стартаваў асноўны прыём дакументаў у абітурыентаў. У некаторых універсітэтах будучых навучэнцаў сустракалі з падарункамі. Ну что, поздравляю. Это память о сегодняшнем дне. Сёлета ВНУ Беларусі плануюць прыняць каля 53 тысяч новых студэнтаў. Колькасць бюджэтных месцаў у параўнанні з леташняй павялічылі на 3 тысячы, да прыкладна 30 тысячаў. Рост закрануў пераважна самыя папулярныя сярод абітурыентаў спецыяльнасці – медычныя, педагагічныя і інжынерныя. Я думаю, что очень много белорусских студентов, абитуриентов будут поступать в белорусские вузы. Поскольку, если честно, то просто нет возможности у многих выехать куда-то и расширить свой, скажем так, пространство выбора для себя, да? Просто по фінансавым причинам. Афіцыйная колькасць беларускіх абітурыентаў, якія ўсё ж абіраюць навучанне ў замежных ВНУ, невядомая. Паводле ацэнак дарадцы Святланы Ціханаўскай у справе моладзевай палітыкі і студэнтаў Маргарыты Ворыхавай, іхная доля можа дасягаць 10% ад усёй колькасці. США, краіны Еўропы, Аўстралія даюць універсітэты, даюць дыпломы, якія сусветна прызнаюцца і паважаюцца. Вось калі мы параўноўваем гэта з беларускімі дыпломамі, яны не прызнаюцца ў такой жа ступені. Па-другое, гэта кар'ера і магчымасці для працаўладкавання пасля аканчэння ВНУ. У Беларусі гэта магчымасць даволі абмежаваная. На выбар маладых беларусаў вучыцца за мяжою ўплывае і ўнутрыпалітычная сітуацыя ў краіне. Бацькі і дзеці бачаць, што ніякай будучыні ў гэтай краіне няма. І гэта такі вынік мілітарыстычнай палітыцы і таго рэжыму, які усталяваўся. То бок, вось мы бачым такі вельмі істотны сімптаматычны разрыў. З аднаго боку, яны кантралююць сённяшні час, але яны не кантралююць будучыню. Польшча – адна з найпапулярнейшых краінаў сярод беларускіх абітурыентаў. Летась у мясцовых ВНУ навучаліся 12 тысячаў нашых суайчыннікаў. Для параўнання ў Літве ўсяго звыш 1100. Нямала беларусаў абіраюць атрымліваць вышэйшую адукацыю ў Расіі. У 2023 годзе ў гэтай краіне налічылі больш за 12,5 тысячаў студэнтаў з Беларусі. Наша молодежь должна учиться и работать здесь. І дзеля гэтага рэжым прымае адпаведныя захады. Прынамсі, атрымаць апастыль на атэстат можна толькі паводле папярэдняга запісу, але пры гэтым рызыкуеш не паспець на падачу дакументаў. А ў некаторых школах выпускнікам наўмысна выдавалі атэстаты з памылкамі, каб перашкодзіць іх апастыляваць у належны час, паведаміла выданне «Наша Нива». Я думаю, что дана определенная установка, такая негласная установка, которая, естественно, официально ее провести невозможно. Но то, что ее так негласно озвучили, наверное, на каком-то очередном совещании, и просто одни директора принимают это сразу под козырек, а другие более рефлексивно к этому относятся. У беларускіх ВНУ залічэнне на бюджэтную форму навучання скончыцца 27 ліпеня. Студэнты-платнікі даведаюцца пра сваё паступленне 3 жніўня. Ірына Юр'ева, Белсат. Выступы Олега Газманова с песнями «Русский мир» и «Вперед, Россия», патрыятычнае шэсце, марш вызваляльнікаў і выступ калектыву з Зімбабве. Усё гэта сёлетні славянскі базар у Віцебску. У што ператварыўся некалі славуты сваімі музычнымі выканаўцамі фестываль, разбіралася Аліна Скарбунова. Артысты Зімбабве выступілі на адкрыцці славянскага базару ў Віцебску. Перад гэтым першая ледзі Зімбабве мела асабістую сустрэчу з Александром Лукашэнкам. Сам галоўны артыст таксама меў выступ на 33-м міжнародным фестывале мастацтваў у Віцебску. Через искусство к миру и взаимопониманию. Так мы определили философию этого фестиваля. Давайте сегодня вместе отдохнем и сердцем, и душой. 33-й международный фестиваль искусств «Славянский базар» в Витебске объявляю открытым. Лукашенко шматкроць паўтарыў лозунг сёлетняга фестывалю праз мастацтва да міру і ўзаемаразумення. Але колькі не кажы мір, войны не схаваеш. Вы только посмотрите, как красиво патриотическое шествие Белорусского республиканского союза молодежи прямо сейчас проходит на улицах Витебска.
Патрыятычнае шэсце БРСМу пад назвай «Марш вызваляльнікаў» адбылося ў межах дзён моладзі на славянскім базары. Свае акцыі БРСМ прысвяціў вызваленню Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Вот это вот победобесие чуть ли не каждую неделю, где-то танки, люди в военных формах, вспомним, можем повторить, Хатынь, и вот это вот все, разумеется, это надо помнить. Мы обязаны это помнить, и мы помним, но вот так выпячивать это вперед, так обычно делают, когда и с экономикой все плохо, и когда в социальной политике все плохо. Актыўны падтрымальнік вайны Расіі ва ўкраіне, артыст Георгій Лепс, атрымаў з рук Александра Лукашэнкі прэмію за мир и узаеморазумение. Никакого отношения ни к музыке, ни к фестивалю, ни к конкурсу сейчас, вот последних 2, 3, 4 года славянский базар не имеет. Это только политика. Многія іншыя ўдзельнікі фестывалю таксама гарачыя прыхільнікі агрэсіі России ва Украине. Я хочу спеть по этому поводу песню и вообще пару песен, которые посвящаются нашим воинам из России, которые сейчас делают все на СВО для того, чтобы мы могли мирно жить. У Витебску Газманов заспеваў песни «Русский мир», «Вперед, Россия» ды іншыя. Зараз ситуация конкретно черно-белая. Это не просто социальный маркер, это, в принципе, черная метка. Удзельнічаюць замбаванні вось гэтае насельніцтва 40-мільённага расійскага, і толькі дзякуючы у тым ліку іх намаганням атрымліваецца падтрымліваць гэтую вайну. Выкарыстанне славянскага базару як палітычнай пляцоўкі працягваецца. Сёння ў межах фестывалю прайшоў Дзень нацыянальных культураў удзельніц шанхайскай арганізацыі супрацы, да якой Беларусь далучылася 4 ліпеня. Аліна Скрыбунова, Белсат. Любимая за теплые дзянькі і ночы пара года показывае свой гарачы нораў. У выходныя чакаюцца пякельныя плюс 38 градусаў. Сапраўднае выпрабаванне для людзей і хатніх гадаванцаў. Як перажыць экстрэмальную спёку, распавядзе Дар'я Кароль. У Беларусь прыйшла спёка. Шмат для каго такое надвор'е сапраўднае выпрабаванне. Таму варта памятаць некалькі парадаў. Піце дастаткова вадкасці. Пажадана выбіраць чыстую ваду і выключыць алкаголь. У гарачыню варта аддаваць перавагу светламу свабоднаму адзенню з натуральных матэрыялаў. Падчас выхаду на вуліцу абавязкова надзяваць галаўныя уборы і пераважна перабываць у ценю. Зазвычай лепш планаваць свой паход, каб было нейкае кафе, дзе можна затрымацца, выпіць якой-небудзь прахладнай вадзічкі. Кондиционер, дзе ёсць, не? Зазвычай у крамах ці ў якіхсьці там тых адміністрацыйных будынках ёсць ужо кондиционер, і гэта вельмі карысна. Сапраўды, кондиционер – адзін з самых відавочных спосабаў справіцца з гарачынёю. Але і тут не ўсё так адназначна. Праз гэтыя прыборы могуць распаўсюджвацца небяспечныя бактэрыі. В кондиционерах устанавливаются фильтры, в которых может скапливаться вода, и при несвоевременной замене фильтров легионеллы могут распространяться, размножаться в кондиционере в том числе. То есть с прошлого года, если у вас стоит кондиционер, вы должны были перед началом сезона поменять в нем фильтры. Замест кондиционера можна выкарыстоўваць вентылятор. Ён забяспечыць рух паветра і дапаможа арганізму ў тэрмаабмене. Прыбор не зніжае тэмпературу ў памяшканні, таму імавернасць захварэць нізкая. Падчас шпацыру ў спякотнае надвор'е вялікая спакуса ахладзіцца ў фантане, перадусім у дзяцей. Але варта памятаць. Самая опасная вещь в фонтанах – это травматизация и электрический ток. То есть если что-то бьет из-под земли высокой струей вверх, наверняка там есть какая-то сила, которая это заставляет делать, и это будет электричество. Какая-нибудь проводочка где-то нарушилась, что-то там пошло не так, кто-то не досмотрел, штоком шибанет, мало не покажется. Замест фонтану можем паліваць дзяцей вадою з бутэлькі і такім чынам спраўляцца са спякотаю. У такое надвор'е варта дбаць і пра сваіх гадаванцаў. Калі выгульваеце сабаку, старайцеся як мага менш выходзіць з ценю і ні ў якім разе не пакідайце сваіх чатвераногіх сябраў у зачыненым аўце. Гэта можа скончыцца трагедыяй. На сонцы асфальт разаграецца ажно да 60 градусаў. Гэта можа выклікаць апёкі на лапах і моцна нашкодзіць жывёліне. Плануйце шпацыр раней за 10-ю гадзіну раніцы. Увечары лепей дачакацца захаду сонца. А дома, естественно, проветривается, либо там кондиционер, если отсутствует кондиционер, там влажная тряпочка на плитке, чтобы она смогла там лежать, и вот идет этот процесс, она сама себя как грубо охлаждает. У дома для гадаванцаў пастаўце 2-3 міскі з вадою. Мяняйце ваду некалькі разоў на дзень, каб яна не перагрывалася. І не перакормлівайце сваіх жывёлінаў у спёку.
Анамальна высокая тэмпература будзе захоўвацца ў краіне ўсе выходныя і на пачатку наступнага тыдня. Дар'я Кароль, Белсат. Міністэрства лясной гаспадаркі абвясціла аранжавы рэжым у лясах ва ўсіх раёнах нашай краіны. Абмежаванні ўвялі праз небывалую спёку. Аранжавы ўзровень азначае, што ў лес хадзіць можна на шпацыр або каб збіраць грыбы ці ягады. Аднак нельга там ездзіць любым відам транспарту і распальваць вогнішча. Грамадзяніна, які парушыць забарону на наведванне лясоў, чакае вуснае папярэджанне альбо адміністратыўная адказнасць. У выпадку, калі парушальнік нанёс шкоду лясному фонду, штраф можа скласці да 30 базавых велічынь. Інфармацыйны вечар на нашым канале працягне праграма «Белсат-Зум». Госць Віталія Бабіна, экспертка ў адукацыі Святлана Мацкевіч, распавядзе, чаму сёлета ў беларускія універсітэты паступіць рэкордная колькасць студэнтаў. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Зычу гаспадарству добрых выходных і развітваюся. Да наступных сустрэчаў.